міліцэйскія машыны, якія варочалі ў Мінску, вашых рук справа? Я не буду адказваць на гэта пытанне. Я лічу, што беларусы былі ашуканы два разы. Першы раз Лукашэнкам, а другі раз усёй каманда, якая крычала мірныя пратэсты, балоннікі і кветачкі. Лукашэнка гэта проста сабака, які прывязаны на ланцуг, яго дзёргаюць то туды, то сюды, уже стары, нікому не патрэбны, але хоча паказваць усіму свету, што я тут самы галоўны на дварэ. Вось. Павел, ты закалібал всех сваёй правдай. Она нікому не нужна. За два дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Когда был настоящий? Честность – это не национальная идея. Протягиваем шукать, промовлять, намацывать белорусскую национальную идею. Усім привітанне. В эфіры чарговы выпуск программы «Ідэя X». Программы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, з вамі Зміцер Лукашук, а мой сённяшні госць, ён прыляцеў адмыслова у Варшаву з далёкага, але такога блізкага для ўсіх беларусаў Мінеапаліса. Сяржук Доўгушаў не дасць схлусіць. Такім чынам, заснавальнік нон-профіт Беларусін Амерыкан Орг Павел Сакурэц. Добры дзень, Павел. Добры дзень. Павел, можа быць, трошку такіх, вярнуўшыся назад у вашай біяграфіі. А як даўно вы ў США? З 2000 года. Ну, в прынцыпе, 24 гады. А што прымусіла з'ехаць? Рэжым Лукашэнкі. Жыццё беларускае хацелася дасягнуць чагосьці такога, каб не патрапіць у турму ў Беларусі. Таму прыехаў з США і застаўся тут, там. А у 2000 годзе што, якая дзейнасць пагражала вам турмой лукашэнкаўскай? Калі былі пратэсты ў Беларусі, дэманстрацыі, я там быў амаль што на кожнай дэманстрацыі, і з універсітэта павінны былі мяне выкідаць, і ў міліцыю прыводзілі, і, ну, карацей, я ведаў, што калі я застануся ў Беларусі, то я буду сядзець у турме за то, што я не згодны, і усім казаў, што я думаю пра Лукашэнку. Вы кажаце пра дэманстрацыі, гэта яшчэ канец 90-х гадоў, так, скажам, там 96-ты. Так, так, так. Вось вот тыя міліцэйскія машыны, якія варочалі ў Мінску, вашых рук справа? Я не буду адказваць на гэта пытанне. Добра. Але зразумела, што чалавек... А што прывяло вас у, ну, умоўна, у апазіцыю? У прынцыпе, 90-е гады, пераважная большасць беларускага грамадства, ну, нібыта, вось прыйшоў ўжо ад народа чалавек, які вот ведае, што народу беларускаму трэба. Чаму вы вырашылі, што не, гэта не тое, што нам трэба? Па-першае, на маю думку, я заўважу, што паціху-паціху пачала знішчацца беларуская мова. І мне гэта вельмі не спадабалася. Па-другое, я ў той час вучыўся ў эканамічным універсітэце. І хоць тая, якая паганая, непаганая беларуская эканоміка была ў той час, я разумеў, што чалавек з досведам, які ён маў на той час, як Лукашэнка, не можа быць чалавекам, які можа кіраваць краінай, каб яна ішла ў рыначным накірунку развіцця. Гэта, на маю думку, ў той час быў чалавек, які мог кіраваць, напрыклад, саўгасам, з каровамі, усе мы ведаем, з якімі. Ось, а кіраваць краінай, я думаю, ён не мог. Але утрымаўся. Таму што мы, беларусы, вельмі добрыя. І калі б гэта было ў нейкай другой краіне, нават у той жа самай Літве, альбо Польшчы, альбо Украіне, я думаю, што гэты грамадзянін не утрымаўся бы больш, чым 10 гадоў.
Слушайте, ну беларусы добрыя, яно ёсць, канешне, такое, гэты міф пра памяркоўнасць, пра ўсё астатняе, а гэта сапраўды рэчаіснасць ці міф, вот як вам падаецца? Усё ж такі пратэсты тых же самых канца 90-х гадоў, яны паказваюць, што не такія ўжо і мірныя беларусы, калі іх дапячэ. Я скажу, што думаюць пра беларусаў другія людзі. Напрыклад, я сам беларус, і можа это маё меркаванне будзе баяст. Напрыклад, што думаюць пра беларусаў украінцы, альбо тыя ж самыя літоўцы, альбо палякі. Яны кажуць, што беларусы ў большасці баязліўцы. І это мы самі беларусы кажам пра сябе: о, мы там памяркоўныя, мы там талерантныя, мы там такія, наша хата з краю, хата з крайнікі. Я насамрэч лічу, што 80% беларусаў это баязліўцы. Ось, і мне это непрыемна казаць, але яно так і ёсць. За часы расійскай імперыі з беларусаў зрабілі звычайных рабоў. Бо такое рабства, якое зараз адбываецца на тэрыторыі Беларусі, ніколі б не было, калі б людзі не былі рабамі. А ў большай часткі беларусы гэта рабы. Хоць мне цяжка гэта сказаць. Ось. Яны трымаюць гэты аброжак на сваім шыі і не могуць його скінуць, таму што, як кажуць, аброжак раба, ён лягчэйшы, чым даспехі войны. Ведаеце, я прызвычаюся да таго, што вот тое, што вы сказалі зараз, звычайна кажу я, правакуючы свайго суразмоўца, і звычайна суразмоўцы мне даказваюць, што не ўсё так вот адназначна, што ўсё ж такі не баязліўцы, а тут апынуўся я ў іншай, на іншай пазіцыі. Ведаеце, ну, можа бы, вот тут давайте паглядзім з іншага боку. Праз Беларусь пастаянна гэтыя навалы ішлі, то з захада на ўсход, то з усхода на захад. Як толькі галаву падымалі, гэтую галаву тут жа сразалі. Мы ўзгадаем паўстанне Кастуся Каліноўскага, мы ўзгадаем іншае. Ну і беларусы, ну, нацыя выжыўшых. І што, чым тады палякі, напрыклад, горшыя ці лепшыя за беларусаў? Праз палякаў туды хадзілі, то з захада, то з усхода. Кая розніца? Праз украінцаў. Тое ж самае. Праз літоўцаў. Тое ж самае. Чаму толькі мы, беларусы? Таму што нас згубілі, мы самі згубілі сябе. Па-першае, таму што менш чым 5% беларусаў размаўляе на сваёй мове. Як можна казаць пра нацыянальную ідэю, калі ты ўвогуле баішся размаўляць на сваёй мове, не то што баішся, ты нават яе не ведаеш. І я лічу, што гэта вельмі сорамна. І мне брыдка. А ў вас адкуль мова ўзялася? От мы маем 90-е гады. Так. Мы маем сітуацыю, калі ў горадзе, у Мінску тым жа самым пачынаеш гаварыць па-беларуску. Я ж сам з тых часоў. Я выдатна памятаю. Калхазан. Так. Адкуль яна ў вас ўзялася? У школе у меня была вельмі добрая настаўніца Наталія Яковлевна Цецерыч. І можа яна прывела мяне да беларускай мовы. Я зразумеў, што я не рускі, а я беларус. Я памятаю, у трэцім класе, калі ў нас пачыналася першы раз беларуская мова, я сам Скалінкавіч, я тады бацьке свайму сказаў, кажу: тата, а чаму мы не размаўляем па-беларуску? Мы же беларусы. Он каже: ну так склалася, сынок. Я кажу: тата, давай мы з тобой будзем увесь час размаўляць па-беларуску. Ён каже: ну добре, давай, файна ідэя. Ось мы з ім паразмаўлялі 2,5 дні, потым усё вернулася, як яно было раней. А пасля, у 94-м годзе, я памятаю, такі быў моцны, можна сказаць, нацыяналістычны рух. Я сам улёткі расклеваў, там пра Лукашэнку, пра тое, пра сё, не буду казаць, што мы рабілі, але я быў такім заўзятым, скажам так, можа сказаць, нацыяналістам, не ці нацыяналістам, а я быў чалавекам, які любіў сваю краіну, і я хацеў размаўляць па-беларуску, і я размаўляў па-беларуску, але не ўвесь час, таму што так,
калі большасць людзей не размаўляе з табой па-беларуску, трэба маць вельмі вельмі такі моцны сцержань, каб з імі размаўляць па-беларуску, а ты адзін па-руску. Ну, а яны па-руску. Вось таму было складана, а пасля 20-го года я ўвогуле вырашыў перайсці на беларускую мову, таму што калі я не буду на ёй размаўляць, то не будуць на ёй размаўляць ні мае дзеці, ні астатнія людзі ў маім асяроддзі. А так паціху-паціху, але у нашай суполкі ў Мінеапалісе я ведаю шмат людзей пасля 20-го года перайшлі размаўляць толькі на мове. Ну, можа, я так бачу, што яны размаўляюць са мною, так, калі мяне няма, яны па-руску размаўляюць, але я спадзяюся, што прыйдзе час, калі яны зразумеюць, што ім патрэбна размаўляць па-беларуску ўвесь час, а не толькі калі мы там сустракаемся разам. Дарэчы, такое вот пытанне, мне ў неяк сказалі, што Лукашук, калі ты будзеш задаваць яшчэ гэтае пытанне, мы дзе-небудзь цябе сустрэнем, кухталёў надаем. Але справа ў тым, што вот я задаю гэта пытанне, і ў кожнага чалавека сваё бачанне, свой адказ на гэтае пытанне. Мы як нацыя сфармаваліся? Не. Чаму? Таму што калі б мы была сапраўдная нацыя, мы б размаўлялі па-беларуску, хаця бы 50% людзей размаўляла па-беларуску, а так не. Памятайце, у 94-м годзе, калі там быў перапіс людзей, не памятаю, 94-й, не, зараз, 97-й ці 98-й, калі быў перапіс насельніцтва, тады ў насельніцтва пытались, колькі людзей лічаць роднай мовай беларускую. І тады, калі это, канешне, была інфармацыя не сфальсіфікавана, тады 38% людзей лічылі сваёй роднай мовай беларускую. А зараз па апошняму перапісу, што там, 10%, 12%, 5%, я нават не ведаю. Таму наша нацыя згіне, калі мы не пачнем зразумець, што мы можам выстаяць перад расійскай навалай толькі тады, калі мы пачнем размаўляць па-беларуску. А калі ісці гэтай логікай, то ірландцы таксама не нацыя? А я не ірландзец, таму не адкажу на гэта пытанне. Я ведаю, што вы так адкажаце. Але што нам рабіць? Як нам вярнуць гэтую мову, каб людзі вярнуліся да яе? Пачніце сябе, увесь час размаўляйце па-беларуску. Калі чалавек зразумее, што ён павінен размаўляць па-беларуску, ён забачыць, о, чаму-то там мой сябр пачаў размаўляць па-беларуску, можа, і мне трэба, бо мы такія, о, ён там робіць тое, можа, я зраблю, тое робіць, можа, мы разам зробім. Ось, а інакш, хоць ты там людзям у галаву убівай, не убівай, трэба мова, сіла, зброя, пакуль чалавек не зразумее сам, нічога не будзе. Так вот і самае такое галоўнае, як людзям давесці, таму што глядзіце, ну адна справа тыя, хто ну неяк паступова да гэтага прыходзіў сам. Потым вельмі шмат людзей у 20-м годзе прыйшлі да гэтага разумення. А хто не прыйшоў у 20-м, той прыйшоў у 22-м. Але засталося вельмі шмат хто і ў 20-м гэтага не зразумеў неабходнасці, ні ў 22-м, як да іх дагрукацца? Як ім патлумачыць, што гэта неабходна? Я думаю, ім не трэба тлумачыць. Яны павінны самі заўважыць, чаму мова гэта зброя. Пакуль яны самі гэта не зразумеюць, вы да іх не дагрукаецесь. Можа быць, так склалася, што вот калі мы кажам пра тое, што такое нацыя, як яно там фармуецца, да, мы прапусцілі ў свой час вот гэтыя працэсы нацыя будаўніцтва, нацыя фармавання. Да, калі чытаць Вікіпедыю, там ёсць асноўныя адметнікі. Гэта межы, гэта мова, гэта культура і гэтак далей, гэтак далей. Але гэта было важным, і на гэтым падмурку будаваліся нацыі у 18-м, у 19-м стагоддзі, там раней, пазней, але тады, зараз мы жывем у 21-м, можа быць, у нас іншы шлях, іншыя варыянты. Глабальны сусвет, трансатлантычныя карпарацыі,
А мы будзем хавацца за гэтымі хай прыгожымі, каштоўнымі, але мурамі. Вот мова, гісторыя, культура, там вот свет глабалізуецца, а мы такія, а мы тут зато па-беларуску. Я бы параю задаць это пытанне, на што маленькія народы намагаюцца захаваць сваю мову. Дагестанцы, там удмурды, латышы. Чаму яны размаўляюць на сваёй мове? Бо яны зразумеюць, што разумеюць выдатна, што калі знікне іхняя мова, то знікне іх нацыя. На жаль, беларусы пакуль гэта не разумеюць. Калі мы не нацыя, то ці патрэбна, ну или можа быць, ці час нам размаўляць пра нейкую нацыянальную ідэю? Мы можам размаўляць колькі заўгодна. Самае галоўнае, якую мэту мы хочам дасягнуць. Калі мы хочам збудаваць нацыю, трэба пачаць з мовы. Згодны. Ведаеце, давайте вернемся таксама яшчэ трошку ў гісторыю. Я, калі мы пачыналі толькі вот гэтую праграму, разважалі пра беларусаў, і неяк мы пастаянна звярталіся да тэмы эміграцыі, да тэмы дыаспары. І так заўсёды крыўдна было, чамусьці от украінская дыаспара ёсць паўсюль ва ўсім свеце, і от как бы яна пра сябе заяўляе. Польская дыаспара ёсць, літоўская ёсць. Пра чайна тауны паўсюль я ўвогуле маўчу. А беларускай дзесьці мы чуем раз на год. З Торонто, з Канады нешта прыйдзе да 25 сакавіка нейкі зварот, і ўсё. Больш нічога няма. І было такое ўражанне, што беларусы, як толькі з'ехалі з Беларусі, яны робяць усё, каб знікнуць. От быў беларус, прайшло 3 месяца там якіх, там плюс-мінус, і ўсё. І беларуса няма. Затое ёсць новы амерыканец, новы там які немец, новы канадыец, аўстраліец і гэтак далей. Што ў 20-м годзе змянілася? Я думаю, што людзі пасля 20-го года зразумелі, што калі яны не будуць разам біцца адзін за аднаго да смерці, то іх па аднаму усіх заб'юць альбо закатуюць. І 20-ы год вельмі з'яднаў людзей, таму што ў іх была агульная мэта і агульная мара. Ну гэта мы я яшчэ вярнуся да гэта, вот што вы сказалі зараз, але гэта мы кажам пра беларусаў у Беларусі, а дыаспары. А я вам скажу так, што беларусаў, напрыклад, у Мінеапалісе я ведаў шмат да 20-го года, а пасля 20-го года з'явіліся там новыя некія людзі, якія там кажуць, там давай то, Паша, давай сустрэнемся, давай там дапамагаць каліноўцаў, давай там кагосьці пасадзілі ў турму, трэба дапамога. І мы так з'ядналіся і рабілі сустрэчы пасля 20-го года выбараў на мосце ў нас у Мінеапалісе, на кожных выходных мы зміраліся, стаялі са сцягамі, з транспарантамі, але з часам, ну, можа, праз месяца ў 5, калі ўжо стала вельмі-вельмі холадна, мінус 20, мы перасталі гэта ўжо рабіць, бо было вельмі-вельмі холадна. Мне просто вот цікава, асабліва вот ваша бачанне як чалавека, які ў гэтых працэсах супрацьстаяння рэжыму з даўніх часоў. Былі ж і зніклыя палітыкі, былі і разгоны, быў і 2006 год плошча, быў 2010 год плошча, і былі палітвязні дзясяткамі. Чаму 20-ы год зварушыў грамадства? Чаму не 6-ы, чаму не 10-ы, чаму не 96-ы? Таму што ў 20-м годзе, я думаю, што большая частка беларусаў зразумела, што іх ашукалі, і яны шчыра хацелі зрабіць свой выбар і спадзяваліся на тое, што з мірнымі пратэстамі Лукашэнка проста падпіша паперы, скажа, ўсё, а больш не прэзідэнт. І я лічу, што беларусы былі ашуканы 2 разы. Першы раз Лукашэнкам, а другі раз усёй каманда, якая
крычала мірныя пратэсты, балоннікі і кветачкі. І беларусы паверылі ў гэта, што можна зрабіць так званую рэвалюцыю мірным шляхам. Рэвалюцыі, ніводнай рэвалюцыі ніколі не было, калі яна рабілася мірным шляхам. Такого не бывае. Дыктактары самі не сыходзяць і не падпісваюць паперы, што мы сыходзім. Такого ніколі не было ў гісторыі і не будзе. Глядзіце, вот можна, конечно, там папракаць ну, умоўных лідараў тагачаснага пратэсту, можна казаць, што падманулі, але давайте паглядзім на для таго, каб падняць нейкую сапраўдную рэвалюцыю, каб узяць, умоўна кажучы, там вілы, косы і пайсці браць Бастылію акрэсціна, трэба што мець? Гонар, годнасць і смеласць. Давайте паглядзім на нашу літаратуру. Наших класікаў. Чытаеш класікаў беларускай літаратуры, і што мы там, што мы там бачым? Які вобраз беларускага народа, беларуса мы бачым у наших класікаў? Занядбаны, бедны, няшчасны, гаротны, уткнуўшыся вачыма ў свае лапці. Так его некуды ідзе. Там вакол некія народы, там чуб на бок, шашку нагала і папёрся там даказваць сваю гонар, годнасць, а гэты праз вякі, праз стагоддзі некуды прэ і прэ сваю крыўду. Яна нікому не патрэбная, гэта яго крыўда, а ён яе ўсё адно прэ. На такой літаратуры які народ мог вырасці? Ну які вырас, як это, і як мы можам некага вот вінаваціць, што вот вы там падманулі, вы там не зрабілі, калі ў народзе гэта не закладзена? Я не магу сказаць, што трэба кагосьці вінаваціць у гэтым, а трэба у першую чаргу зразумець, што калі другія народы гатовы згінуць 100 чалавек, каб выратаваць аднаго, беларусаў такога няма. І вось у гэтым вялікая праблема. Ведаеце, я вот гэтыя словы, я ж сказаў, што я іх гаварыў, і я гаварыў так, што вот глядзіце, беларусы нацыя выжыўшых, і гэта можна, ну как бы сказаць, о, малацы, тут навала з захаду, тут навала з усходу, а беларусы выжылі ўсё адно. А калі працягнуць логіку далей, то атрымліваецца, а выжываў-то хто? Хто схаваўся, хто ўцёк, хто здрадзіў, хто заклаў каго-небудзь? Ты выжывалі, атрымліваецца, мы, нацыя, нашчадкаў, трусаў і здраднікаў. Я гэтае пытанне задаваў, напрыклад, хлопцам, байцам, добраахвотнікам, вот у гэтай кнізе ёсць размовы, і палка Каліноўскага, і палка Пагоні, і проста якія ваююць у ЗСУ беларусаў, і яны так абураліся, казалі, а паглядзі на нас. А мы што, вот как бы таксама вот з этой нацыі здраднікаў і трусаў, ну не ўсе гатовыя паміраць, не ўсе гатовыя браць у рукі зброю, але мы ўсё ж такі можам паказаць, што мы смелыя і можам рабіць. Канешне, ёсць такія людзі, я ў гэтым не сумняюся, таму што ведаю дакладна, пра каго ідзе гаворка, і ведаю іх асабіста. У кожнай нацыі ёсць частка людзей, у якіх ёсць смеласць і мужнасць. Але, на жаль, у беларусаў такі адсотак людзей менш, чым у другіх. Ведаеце, што вот скажуць скептыкі ці крытыкі ці недабразычліўцы, пачуўшы такія словы. Кажуць, ну, канешна, яму там седзячы ў ЗША, які там з'ехаў ад магчымасці таго, што сядзе ў турму даўным-даўно, лёгка гаварыць, а вот нам тут вот-вот. Калі я пабачу, што рабілася на Акрэсціна, і калі я бачу, я это проста кажу вас як ёсць, што маю дачку там пабілі, там хтосьці згвалтаваў, я бы ўзяў экскаватар, я ведаю, можа, мяне застрэлілі, ці што. Я бы это Акрэсціна зраўняў бы з землёй. А тым, хто гвалтаваў маіх дзяцей, кожнага бы забіў. Я ведаю, што гэта вельмі-вельмі, можа, неяк жорстка, трэба суд і ўсё такое. Я верю тое. Ока за ока, зуб за зуб. Усё. Другого выйсця няма. Каб яны ведалі тое, што яны робяць,
яны за это атрымаюць. А таму чалавеку, які хлопцу калені прастрэліў, хто падпаліваў гэтыя будкі, я не буду казаць нічога, але хай ён ведае, што яго тут у гэтым эфіры зараз вспомнілі. Вам не падаецца, ну дакладней, няма перасцярогі, што калі такія настроі апануюць пэўнай колькасцю беларускага грамадства, то это прывядзе да грамадзянскай вайны. Давайце скажам шчыра. На маю думку, 70% беларусаў стамілася жыць вось у гэтым рабстве. І астатнія 30%, якім можа і падабаецца то, што ў іх зараз ідзіць крэпкі хазяйственнік, і ўсё добра, і пенсія, і ў крамах ёсць, як кажа мая мама. А калі забачыць, што большасць людзей не задаволены станам, які ёсць у краіне, то яны не будуць высовацца, грамадзянскай вайны не будзе. А вам не падаецца, што нават калі ўзяць 20-ы год і пра вот такую колькасць незадаволеных, то яны былі незадаволеныя вот гэтым Лукашэнкам старпёрам, які адстаў ад жыцця, які ёсць зараз у Беларусі. А ім патрэбны быў не вот менавіта тое, што мы маем там сапраўдная нацыянальная дзяржава, рынкавая эканоміка сапраўды, свабода і ўсё астатняе, і адказнасць за тое, што ты робіш, каб у цябе было, а ім патрэбны быў такі апгрэйджаны Лукашэнка, Лукашэнка 2.0, каб ён вырашаў усё, браў адказнасць на сябе, але быў такі больш сучасны, айці Лукашэнка такі. Ну, так, можа, айці Лукашэнка і мне бы самому спадабаўся, я не ведаю, цяжка адказаць. Мне здаецца, што ўсё адбылося, як яно павінна было адбыцца. Можа, у наступным разе беларусы зразумеюць, што мірным шляхам убраць Лукашэнку не атрымаецца і возьмуць у рукі і вілы, і сякеры, а можа і не. Час пакажа. Але калі мы гаворым ўсё ж такі пра нацыянальную ідэю, то мы маем на ўвазе, што нам бы хацелася нацыянальную сапраўды дзяржаву, беларускую Беларусь. А калі мы вяртаемся ў 20-ы год, ведаеце, мне асабіста было, ну, як бальзам на сэрца, калі я выходзіў на праспект, і я бачыў бел-чырвона-белы праспект. Вот ад гума глядзіш і ўніз, ці там, скажам, да ў бок стэлы, ўсё бел-чырвона-белае. І прыемна. Але на самой-то справе ні бел-чырвона, ні сцягі нашыя бел-чырвона-белыя у рукі людзі ўзялі ніяк там нацыянальную ці якую-небудзь каштоўнасць. Яны ўзялі іх не больш як знак пратэста. Ну, не маглі яны, як раней, там, скажам, да 9 жніўня, выходзілі на гэтыя мітынгі у адной руцэ бел-чырвона-белы, у другой чырвона-зялёны. Пасля 9 яны так выходзіць не маглі, бо пад гэтым чырвона-зялёным іх білі ў автазаках, іх катавалі ў міліцэйскіх пастарунках, невядома, што рабілі на Акрэсціна. І таму на знак пратэста яны гэта ўзялі. На знак пратэста не больш за тое яны крычалі «Жыве Беларусь!». Да, яны былі за дэмакратычныя каштоўнасці, за сумленныя выбары, за законнасць, за ўсё вось гэта, як што вельмі патрэбна, але што тут нацыянальнага? Якую б нацыянальную Беларусь пабудавала гэта грамадства, нават калі б Лукашэнка сышоў? На маю думку, што немагчыма адразу ўсё убраць адразу і зноў будаваць. Так не працуе. Трэба рабіць гэта паступова, як гэта робіць Расійская імперія Лукашэнка. Паціху, спачатку меншаем колькасць часу беларускай мовы ў школах. Ну, там на адну гадзінку на тыдзень. Ніхто гэта не ўзаўважа. Праз 2 гады яшчэ. І паціху нацыя становіцца не нацыяй, а яна становіцца нейкай буфернай зонай для Расійскай Федэрацыі альбо Расійскай імперіі, і нацыя знікае. Таму адразу ўсё разламаць і збудаваць па-новаму, як Ленін казаў, не атрымаецца. Трэба рабіць усё паступова. А час у нас для гэтага ёсць? Час пакажа, так скажу. Калі мы кажам пра ўсё ж такі
нашу диаспору. Ведаеце, мне вельмі шмат писали з розных краінаў, там 2020-21 годзе про тое, што вот у нас тут таксама падняліся, мы аб'ядналіся, мы знайшлі адзін аднаго ў 20 годзе. А потым дзесьці канец 21-га, пачатак 22-га, мне пачалі пісаць першы сігнал, званочак такі быў са Швейцарыі. Мне напісалі: нас тут не вельмі шмат, але мы ў 20 годзе ўсе аб'ядналіся. Але ведаеш, вот ужо прыйшоў час, і мы ўжо как-то ізноўку расходзімся кожны па сваіх кватэрах. То есть вот няма вот гэтага агульнага аб'ядноўчага і ўсё такое вот, што мы разам. Ёсць такое ў Мінеапалісе? Я думаю, што такое ёсць у кожным месцы. Я памятаю, калі была 100 гадоў БНР, святкаваць гэта мерапрыемства прыйшло толькі 4 чалавекі у Мінеапалісе. Калі было ўжо 105 гадоў, тады прыйшло чалавек 30-40. Ось мы разам там спявалі песні, весялились, распавядалі розныя гісторыі, ну, якія тычацца Беларусі. І трэба добры маркетинг, па-першае, а па-другое, людзі самі павінны зразумець, што это важна. Пакуль яны гэта не будуць разумець, нічога не будзе. І вот мы за гэтым назіраем ужо з вамі колькі гадоў, а калі паглядзець у гісторыю, то тое самае, не будзем паглыбляцца там у часы Касцюшкі, Каліноўскага, але нават калі ўзяць часоў БНР. Тое ж самае было. І таму не атрымалася. Можа, нашаму народу і не патрэбна ні нацыянальная, менавіта нацыянальная дзяржава, ні нейкае вот канчатковае сфармаванне ў нацыю. Можа, вот такое стан тутэйшых. Это той стан, які адпавядае вот гэтаму насельніцтву. Можа, я думаю, што ў даны момант так. Я хачу быць тутэйшым, напрыклад, і мяне не цікавіць, што там адбываецца. Я пераехаў у Злучаныя Штаты, то ўжо мая краіна зараз ЗША. Так, такія людзі ёсць, і, як вы кажаце, яны праз тыдзень, праз два ўжо становяцца амерыканцамі, забываюць, што яны беларусы. Напрыклад, у сем'ях, якія я ведаю, там, дзе муж беларус, жонка амерыканка, дзеці ўвогуле не размаўляюць ні па-руску, ні па-беларуску, размаўляюць толькі па-ангельску. І, напрыклад, у маёй сям'і маі дзеці хоць і не размаўляюць па-беларуску, але яны выдатна разумеюць беларускую мову. І ўсё залежыць ад таго, якім яны знаходзяцца асяроддзе і што хочуць прапанаваць ім бацькі. Калі бацькі тлумачаць, што гэта важна, каб ты разумеў, хто ты і што ты, што ты адрозніваешся ад, напрыклад, тых жа самых рускіх альбо украінцаў, бо ты беларус. Калі для бацькоў гэта важна, то такую інфармацыю будуць дзеці ўспрымаць. Калі не, бацькам не важна, то і дзецям будзе ўсё роўна. Але нават калі бацькі вось так вот, ну вот мы ўсё ж такі прыехаўшыя з Беларусі, мы сваім дзецям можам давесці. Але ну эміграцыя это такая справа, другое, трэцяе пакаленне і ўсё. Так, і з гэтым нічога не зробіш, на жаль. Калі не будуць праводзіцца нейкія імпрэзы. Мы праводзім імпрэзы, напрыклад, купалле, там, ці той дзень волі, нейкае свята, там, Сержук Доўгушаў да нас прыїжджае, ці нехта яшчэ, і дзеці, якія не разумеюць беларускую мову, пытаюцца ў бацькоў, там, «Mom, what does it mean? What did he say? I want to do this, but I do not know how to talk to that girl». І атрымліваецца, што дзеці цікавяцца, ось калі яны цікавяцца, тады яны у канцы падыходзяць да мяне маленькія дзеткі, якія ўвогуле не размаўляюць па-беларуску, не па-руску, і кажуць, амерыканцы ўжо, скажам, дзеці амерыканцы, кажуць: «Дзякуй». І мне гэта вельмі прыемна, як бальзам на душ. Але ты мне менш, вот, па шчырасці, ведаеце, я аднаго свайго суразмоўцу, таксама чалавек, які даўно жыве ў ЗША, у якога там сім'я, у якога там дзеці нарадзіліся, я яго пытаюся, ну вот калі ўсё ж такі змены, час зменаў наступіць, вернецеся ў Беларусь? Он кажа: «Вярнуся». Я кажу: «А дзеці вашы?» «Дзеці не». Ён кажа: «Не, яны ўжо амерыканцы». Так. Так.
і што і гэта таксама такі вот незваротны, то есть нічога з гэтым не зробіш. Мне складана адпавесці на гэта пытанне, ведаю, што мае дзеці, яны не хочуць жыць у Беларусі, яны кажуць, што можна патрапіць у турму за то, што ты паставіў там лайк на Фейсбуке, дзе-небудзь у сацыяльнай сетке. На што мне там жыць? Ну, так вот, цяпер-то не, ты ж пасля. Я думаю, што, на жаль... Калі тата вернецца, стане міністрам эканомікі. Чаму адразу міністрам? Можа, замміністр? Ну ладно, пачнем з замміністра, добра. Не, я думаю, што мае дзеці не вернуцца ў Беларусь. Это трэба, мне здаецца, нарадзіцца ў Беларусі і правесці там сваё дзяцінства і юнацтва, каб зразумець, ты беларус ці не. А ўвогуле, як вам падаецца, вот тыя змены, якія здарыліся ў беларусах, ну, безумоўна, не ва ўсіх, але ў пэўнай колькасці, што ўжо радуе, пасля 20-го года, наколькі гэта незваротнае? Ведаеце, я калі, вот яшчэ ў нашай гэтай другой кнізе, якая пісаліся размовы па выніках, па свежых слядах, пасля 20-го года мы размаўлялі пра вось гэтыя дваровыя сустрэчы, пра тое, як беларусы адкрывалі для сябе ўсё. Адкрывалі для сябе беларускую рок-музыку. Такі, о, тры чарапахі, Вольскі. А тое, што Вольскі тры чарапахі ўжо 26 гадоў лупіць. Ну, как-то вот нічога. Ой, у нас тут такія пісьменнікі класныя, у нас тут і філосафы свае ёсць, і гісторы, а мы, аказваецца, пад Воршай там вот не толькі ў лапцях, але і ў гэтым во надаваць маглі. І мне так казалі ўсе, ну, бачыш, якія змены, пасту ў цюбік назад не ўпхнеш, яны незваротныя. Але от зараз глядзіш на тое, што адбываецца, і думаеш, відаць, усё ж такі бывае сітуацыя, калі цюбік пасту можна запхнуць назад. Ці не, ці я памыляюся? Я не магу казаць пра астатніх людзей, магу толькі сказаць пра сябе, што я не ведаю, што патрэбна, каб адбылася, каб я засунуў сваю пасту назад у цюбік. Ну, у вашым-то выпадку сітуацыя іншая. Ваша-то паста была выціснутая яшчэ ў 90-х гадах. А тым, хто вот у 20-м годзе толькі пачаў, умоўна кажучы, нацыяналізмам займацца? Я лічу, што людзі вельмі збентэжаныя, таму што ніхто не ведае, што трэба рабіць. Вось у гэтым вялікая-вялікая праблема, калі людзі не з'яднае ўвогуле адна мэта, нічога не будзе адбывацца. Як было, так і будзе. Калі будзе адзіная мэта ў людзей, кожны чалавек зразумее, што не толькі я беларус, а мы, як нацыя, мы беларусы, і 50% беларусаў пачнуць размаўляць па-беларуску, толькі тады мы зажывем, як сапраўдная нацыя і годныя людзі. А так мы будзем заставацца прыдаткам Расійскай Федэрацыі. Вот у мяне была запіс яшчэ, па-моему, у 19-м годзе з такой нашай вядомай беларускай тэлевядоўцай Зінаідай Бандарэнка. Памятаеце? Я, на жаль, не ведаю, хто гэта такая. Ну, вы што, Калыханку не глядзелі? А, глядзеў, так. Тёця Валя, там ну, всё. Тёця Валя ведаю, Зінаіду Бандарэнка не. І калі я спытаўся ў яе, якая вот, на ваш погляд, нацыянальная ідэя, яна кажа, адно слова. Мова. Але калі вот спытацца ну, там у іншых людзей, нават у экспертаў скажуць, ну слухайце, ну трэба спачатку там дабрабыт, вот як мне та самая Бабарыка ў 20-м годзе казаў, ну давай мы спачатку эканоміку падымем, калі пераможам, спачатку наладзім у такое жыццё, а потым ужо там пра мову, культуру, адраджэнне, вот это ўсё будзем думаць. Ну што табе, мова калбасы на стол прынясе? Вот што вы скажаце такім людзям? Яна ж не накорміць мова. Мова, яна так увогуле не накорміць, але яна будзе адражаць нашу беларускую нацыю. Вось. А калі нацыя зразумее, што яна нацыя, тады будуць змены ў краіне.
На вашем месцы сядзеў Альгерд Бахарэвіч. Я кажу, Альгерд, глядзі, вот беларуская нацыя заўсёды была падзеленая. Але калі да 20-го года яна была падзеленая па такіх маркерах, як стаўленне да мовы, да культуры, да сімволікі, то пасля 20-го года мы падзеленыя зусім па іншым. Мы падзеленыя на тых, хто біў, і на тых, каго білі. Кажу, і як нам вот аб'яднаць нацыю, зрабіць з яе вот адно цэлае? Ён кажа, ты ведаеш што? Гэта безумоўна такі сур'ёзны падзел, але ён не самы страшны. І мы з ім справімся. Калі муры рухнуць, хто зрабіў злачынствы, то сядзе. Хто не зрабіў, ну, паразумеемся. Усё будзе нармальна. Гэта не страшнае. Гаворыць, дык а што страшнае? Кажа, самае страшнае, а гэта быў пачатак 22-го года, вясна 22-го года, калі вот гэтыя тэзісы, гэтыя думкі яшчэ не былі мейнстрымам. Ён кажа мне, самае страшнае гэта падзел на тых, хто з'ехаў, і на тых, хто застаўся. Я кажу, дык, слухай, ну які падзел, якая розніца, хто з'ехаў, хто застаўся. У нас жа ж па вялікім рахунку ва ўсіх адна мэта, адно бачанне. Мы ўсе супраць Лукашэнкі, мы ўсе за дэмакратычную Беларусь, мы ўсе за празрыстыя і сумленныя выбары, мы ўсе за законнасць. Ну, хтосьці там за мову цяпер, хтосьці за мову троху пазней. Але агульныя это каштоўнасці ў нас адныя. Ён кажа, не. Пабачыш, чым далей, тым больш мы будзем разыходзіцца. І я зараз назіраю па часе. І сапраўды такое адчуванне, што мы-то сапраўды знаходзімся па розныя бакі вот такой мяжы. І там людзі мяняюцца паступова пад ціскам рэпрэсій, пад ціскам немагчымасці гаварыць і рабіць тое, што яны хочуць, пад ціскам от, тых абставінаў, якіх яны знаходзяцца. Мы тут таксама змяняемся. Пад ціскам свабоды, пад ціскам магчымасці казаць, што хочам, пад ціскам тых жа самых праблемаў мігранцкіх, якія ёсць. Не на тут польскія салодкія калбаскі мы прыехалі, не ўсё так лёгка робіцца. Тым не менш, мы ўсе мяняемся. Паступова, але вот так гэтыя две часткі разыходзяцца. І вот уявім сабе, праз пару гадоў умоўныя гэтыя муры рухнуць. А мы да гэтага часу, вот можа быць, дзякуючы нашай з вамі размове, сфармулявалі нейкую нацыянальную ідэю. І мы такія, Павел з Мінеапаліса, Зміцер з Варшавы, але разам, раз, схапіўшы вот так вот нацыянальную эту ідэю і такія праз мяжу на у Брэсце, беларусы, мы вам тут нацыянальную ідэю прынеслі. А беларусы, якія ўвесь час былі там, кажуць, это вы там, седзячы ў сваіх Амерыках і Польшчах, нешта там сфармулявалі, прыдумалі, а мы тут, у нас ўжо ўсё па-іншаму. Мы тут самі як-небудзь. Без вашых ідэй хочаце, разам са сваёй ідэяй па ёй жывіце там. А мы тут самі. Як думаеце, магчыма такое? І што рабіць у такой сітуацыі? Я думаю, што яно адбудзецца непасрэдна такім шляхам. Таму што людзі, якія жывуць у Беларусі, засталіся жыць у Беларусі, яны адрозніваюцца ад тых людзей, якія з'ехалі. Я сказаў вышэй, чым і як. І, канешне, нас, імігрантаў, меншасць. І што рабіць у такой сітуацыі? Складанае пытанне. Я думаю, што трэба усім людзям сканцэнтравацца на адной мэце. Калі ў нас будзе адзіная мэта разам, это будзе нас з'яднаць. А пакуль, напрыклад, я не лічу, што убраць Лукашэнку гэта самая галоўная мэта, якая ёсць. Я лічу, што Лукашэнка гэта проста сабака, які прывязаны на ланцуг, яго дзёргаюць то туды, то сюды, уже стары, нікому не патрэбны, але хоча паказваць усіму свету, што я тут самы галоўны на дварэ, вось. Беларусам трэба зразумець, это на маю думку і маё асабістае меркаванне, што мы будзем заставацца буфернай зонай для расійскай імперыі
увесь час, пакуль мы не пачнем размаўляць па-беларуску. І толькі тады, калі 50% людзей зразумее і пачнуць размаўляць па-беларуску, толькі тады мы станем свабоднымі. І вось і размаўляць па-беларуску — гэта асноўная ідэя, якая, я лічу, можа выратаваць нас усіх ад гэтага рабства на працягу апошніх стагоддзяў. Ну што ж, давайте на завяршэнне нашай размовы такі каротенькі бліц. Палітычны рэжым у новай Беларусі — гэта як, які, як вам бачыцца, што нам лепш падыходзіць? Гэта прэзідэнцкая рэспубліка, гэта парламенцкая рэспубліка, анархія, манархія, вялікае княства? Я думаю, што парламенцкая рэспубліка — гэта найлепша, але ў парламенцкай рэспубліке можна падкупіць людзей, тое ж самае, як падкупіць аднаго прэзідэнта. Таму тут вельмі цяжка адпавесці на гэта пытанне. Я не ведаю, як правільна, але даваць уладу ў рукі аднаму чалавеку таксама небяспечна. Хоць у других краінах, можа, это працуе. Заўсёды будуць заставацца людзі. Прэзідэнт — гэта же не чалавек, які кіруе там краінай. Заўсёды ёсць людзі, якія ззаду, якіх ніхто не бачыць, якія кажуць, што рабіць і як рабіць. Таму тут это цяжка на гэта адпавесці. Як вы лічыце, вось гэтая хваля эміграцыі, якая пачалася, ну, такая вялізная ў 20-м годзе і працягваецца і па цяпер, гэта на карысць ўсё ж такі пойдзе Беларусі ў будучым ці наадварот? Я думаю, так. Але тут ёсць другі бок медаля, таму што з'язджаюць, я лічу, што самыя найлепшыя людзі, якія былі ў Беларусі. Это былі бізнэсоўцы, это людзі, у якіх ёсць крытычнае мысленне. Засталіся людзі ўвогуле, хто працуе на госпасадах, на дзяржпасадах, альбо пенсіянеры, альбо нейкія прыстасаванцы, альбо тыя людзі, у якіх няма магчымасці набыць квіток там за нейкую суму грошай і ўехаць у тую ж самую Польшу альбо Літву, альбо перайсці мяжу праз рэку мексіканскую, каб патрапіць у Злучаныя Штаты. Дарэчы, у мяне ў хаце жыла адна дзяўчына, якой было 19 гадоў, яна цяжарная, перайшла раку, уже на будучы на 6-м ці 7-м месяцы цяжарнасці, каб патрапіць у Злучаныя Штаты. Усё было, усё залежала ад таго, наколькі чалавек чагосьці хоча. Калі ён чагосьці хоча, то ён будзе намагацца гэта рабіць. Калі жадання няма, што ты ему не кажы, як тут добра, як тут класна, як тут можна быць свабодным, вольным, грошы зарабляць і ўсё такое, пакуль чалавек сам не захоча, альбо яго так не прыцісне, што другого выйсця няма, нічога не будзе. Што можа так прыціснуць беларусаў, што яны ўсё ж такі захочуць сваю незалежную нацыянальную Беларусь? Можа быць, сапраўды кажуць, што без крыві, без болі дасталася нам гэтая незалежнасць, таму мы яе не цэнім? Што павінна адбыцца? Ну, я думаю, што да беларусаў павінны прыйсці людзі і сказаць: так, зараз мы забіваем усю тваю сям'ю, альбо вырашай, бярэш вілы і ідзеш там супра там Расійскай Федэрацыі ваяваць. Вось тады так, а інакш не, нічога не будзе. Людзі будуць сядзець, як яны сядзелі. І як сказаў мне 20 гадоў таму мой родны брат, ён сказаў мне, цытую, таму што ён па-руску сказаў: Павел, ты закалібал всех сваёй правдай, она нікому не нужна. А вось так. А можа, яна і сапраўды нікому не патрэбна? Можа і так. От умееце вы на завяршэнне так вот негатыўчыку паддаць. А ўсё ж такі дзяржаўная мова, якая беларуска. І колькі? Беларуская. Адна. Адна беларуска. Без англійскай, без кітайскай. Я рускую не гавару. А можа на пачатку так немагчыма, трэба гэта рабіць паступова. Беларуска руская, а потым калі сам народ сваёй галавой дойдзе, што дзяржаўнай мовай павінна быць толькі адна беларуская, толькі тады это можна рабіць. Адразу не. Люстрацыя павінна быць?
Не упэўнены, не готовы адказаць на это пытанне. У роўна беларуска-расійскай мяжы кракадзілу запускаем? Абавязкова. Нацыянальная ідэя ад Павла Сакурца якая? Нацыянальная ідэя зразумець, што Лукашэнка гэта не вораг Беларусі, а гэта проста стары пёс. А ворог у Беларусі это свой беларускі народ, які не шануе сваю беларускую мову і культуру. Не, ну слухайте, ну нацыянальная ідэя павінна быць мова, как бы... мова гэта ідэя нацыянальная. Да, вот запальваць вагонь, весці да прастерні некуды там у космас, а не тое, што там Лукашэнка пёс. Ну ж. Не, я просто хачу, каб ён ведаў, што я пра яго думаю. Я думаю, што ён і так ужо зразумеў. Такім чынам, нацыянальная ідэя ад Павла Сакурца мова. Мова. Дзякуй вялікі. У якасці падзякі за ўдзел у нашай праграме і нацыянальную ідэю такую выдатную, вось гэты кубачак у якасці падарунка ад праграмы Ідэя X Еўрарадыё імені асабіста. Дзякуй вялікі. Піце з яе па-беларуску. Дзякуй. Да сустрэчы, дзякуй усім. Жыве Беларусь. Жыве вечна.